Які складаны выбар мусіць зрабіць Лукашенка, з якім нечаканым зваротам ён звярнуўся да сваіх паплечнікаў, а таксама чаму верную Наталлю Пяткевіч хутка чакаюць вялікія праблемы. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенка працягвае здзіўляць. Ён хаваецца, нервуецца і дае дзіўныя прагнозы сваім вайскоўцам. Нягледзячы на яго вяртанне ў Беларусь, усе мерапрыемствы 3 ліпеня нечакана прайшлі без яго ўдзелу. Адсутнасць Лукашэнкі кінулася ў вочы яшчэ на цырымоніі ўскладання кветак да кургана славы, бо год таму ён удзельнічаў у гэтым мерапрыемстве разам з сынамі, а цяпер жа не было ані старэйшага Лукашэнкі, ані малодшых. Але на цырымонію сабралі ўсіх галоўных чыноўнікаў і сілавікоў. Былі Турчын, Качанова, Гара, Герасімаў ды іншыя. Ад імя Лукашэнкі усклалі вянок, а з урачыстай прамовай гэтым разам выступіў дзяржсакратар Рады бяспекі Аляксандр Вальфовіч. Ён жа і прыкрыў свайго начальніка, заявіўшы, што Лукашенка вырашае задачы стратэгічнага характару ў імя росквіту нашай краіны. Праўда, якія гэта задачы, ніхто тлумачыць не стаў. Чакалася, што Лукашенка хутчэй за ўсё аб'явіцца ўвечары. Усё ж не малады чалавек, які ўначы 12 гадзін ляцеў з М'янмы, напэўна, павінен адаспацца, адпачыць і выйсці на публіку. Але ж насуперак усім чаканням Лукашенка прапусціў і вячэрні канцэрт у гонар 3 ліпеня. Прычым гэта быў першы выпадак за ўсе гады, калі ён цалкам адсутнічаў на гэтым свяце. І гэта наводзіць на думкі, што нешта было не так. Пытанне толькі, што менавіта. Альбо яму не дазволіла здароўе, альбо ён і сапраўды праводзіў нейкія экстраныя непублічныя нарады ці перамовы, бо за час яго адсутнасці праблем назапасілася. І украінцы хлопнулі па вышцы з рэтрансляторам, і дрон пашкодзіў яшчэ адзін беларускі аўтобус у Расіі. Гісторыя з аўтобусам дык і ўвогуле нарабіла шмат шуму сярод прыхільнікаў Лукашэнкі. Усё той жа Вальфовіч паспрабаваў загладзіць сітуацыю і назваў выбух дрона каля аўтобуса выпадковым, але было ўжо занадта позна, бо прафесійныя лукашэнкаўцы ад Азаронка да Гайдукевіча паспелі хутка знайсці вінаватых і абліць брудам увесь свет. Яны адразу абвінавацілі ва ўсім украінцаў. І гэта пры тым, што беларускія ўлады і вайскоўцы такой рэзкасці ў сваіх ацэнках старанна пазбягаюць. Так што адной з задач для Лукашэнкі па яго вяртанні ў Беларусь яўна будзе пытанне, як прыструніць сваіх жа медыа-апрычнікаў. Ну і цяпер плюсам да ўсяго ўзнікла яшчэ адна небяспека. Беларусь нарасціла пастаўкі бензіна ў Расію да гістарычнага максімуму. У мінулым чэрвені экспарт склаў 1000 тонн, а ў гэтым чэрвені прадалі ўжо 141 тысячу. Але такія поспехі могуць паставіць беларускія нафтаперапрацоўчыя заводы пад удар Украіны, бо украінцы апошнім часам вельмі паспяхова б'юць па расійскіх нафтаперапрацоўчых заводах, тлумачачы гэта тым, што такія прадпрыемствы з'яўляюцца часткай ваеннай лагістыкі і забяспечваюць палівам расійскую армію. На гэтым фоне ўзнікае пагроза і беларускім НПЗ ў Мазыры і Наваполацку. Цесны вайсковы саюз паміж Мінскам і Масквой ды апошнія заявы Кіева пра выкарыстанне беларускай тэрыторыі для падтрымкі расійскіх атак выклікаюць пытанне, ці могуць гэтыя прадпрыемствы разглядацца Кіевам як ваенныя цэлі. Эксперт Кіеўскага міжнароднага цэнтра супрацьдзеяння расійскай агрэсіі Дмітрый Гамакоў сцвярджае, што з пункту гледжання Украіны такая магчымасць існуе ўжо цяпер. Але паводле яго ёсць адна прынцыповая умова. Вызначальным з'яўляецца тое, ці выкарыстоўваецца прадукцыя беларускіх НПЗ для патрэб расійскай арміі. Прасцей кажучы, як толькі першы літр беларускага паліва будзе заліты ва ўмоўны расійскі танк, то гэта і будзе падставай разглядаць беларускія НПЗ як законную ваенную цэль. А пацвердзіць такое выкарыстанне могуць камерцыйныя кантракты, заключаныя, напрыклад, з расійскім міністэрствам абароны. Таксама Грамакоў мяркуе, што Украіна сапраўды не зацікаўленая ў пашырэнні баявых дзеянняў на беларускім кірунку. Але гэта не можа быць стрымліваючым фактарам, калі праз Беларусь працягваецца падтрымка расійскай арміі, бо пагроза ад эканамічнай падтрымкі расійскіх войскаў можа быць большай, чым рызыкі, звязаныя з ударамі па гэтых аб'ектах. Таму магчымыя удары па беларускіх НПЗ могуць разглядацца не як удары па Беларусі як дзяржаве, а як удары па расійскай ваеннай інфраструктуры. Лукашенка выдатна разумее, у якую пастку трапіў, і цяпер яго знакамітае мастацтва балансу
баланса спатрэбіцца, напэўна, як ніколі раней, бо экспарт нафтапрадуктаў гэта і вялікія грошы, і так раптам адмовіць Крамлю ў пастаўках ён таксама не можа. Але адначасова Лукашенко мусіць не дапусціць удараў па Беларусі. Менавіта таму рыторыка Лукашэнкі апошнім часам вельмі змянілася. Яшчэ год-два таму ён паліваў Зяленскага абразамі, а цяпер жа, як бачым, ён просіць прабачэння, прычым публічна, і нават не спяшаецца выказацца пра удары па аўтобусах. Падрабязнасці ўсіх яго целарухаў застаюцца ў кулуарах, і беларусам па-ранейшаму паказваюць толькі рытуальныя мерапрыемствы, каб пераканаць, што ўсё пад кантролем і ўсё ў парадку. І на людзях Лукашенко з'явіўся толькі ў панядзелак 6 чэрвеня. Прычым пачаў ён гэты дзень са справаздачы свайго старэйшага сына Віктара, які адчытаўся адразу пра дзве супрацьлеглыя тэмы, за якія адказвае. Даклад Віктара Лукашэнкі не паказалі, але нават з уступных словаў яго бацькі вынікае, што хутка адбудуцца калі не звальненні, то вывалачкі, і чакаюць яны віцэ-прэм'ерку Наталью Пяткевич да міністра спорту Сергея Ковальчука. Насколько эта тройка работает ли работоспособна, правильное решение или нет, имеется в виду вице-премьер, министр, ну и сам-то. Какова у нас здесь ситуация? Ну и те вопросы, которые надо обсудить, и в том числе вопрос государственный, который висит на тебе. Это Оман, Арабские Эмираты, Африка отчасти. Как мы там работаем, как продвигаются проекты, о которых мы говорили в экономике. Справа ў тым, што адказнай за поспехі спорту Лукашенко нечакана паставіў менавіта віцэ-прэм'ерку Наталью Пяткевич, і апошняя нарада на тэму хакея паказала, што атрымліваецца ў яе не вельмі. Прынамсі, Лукашенко вынікі працы Пяткевич тады вельмі і вельмі не задаволілі. Цяпер, падобна, далейшы лёс чыноўніцы будзе залежаць ад таго, што бацьку скажа Віктар Лукашенко. Затым жа Лукашенко старэйшы правёў цырымонію для выпускнікоў вышэйшых ваенных навучальных устаноў і прадстаўнікоў вышэйшага афіцэрскага складу, дзе прагучалі некалькі даволі трывожных заяў. Спачатку Лукашенко ў чарговы раз паабяцаў сваім вайскоўцам, што ваяваць іх не адправіць. Прычым цікава, што пакрычаць і паплявацца на адрас украінцаў Лукашенко цяпер не можа, бо баіцца. Таму мішэнню для яго крыўдаў на гэты раз стала Еўропа. Ён назваў захад нашчадкамі Трэцяга рэйху, а таксама запэўніў усіх, што Беларусь цяпер мае самую настоящую зброю. Мы не бравируем эти вопросы, не поднимаем их, потому чтобы кого-то напугать, но вы должны понимать, что это оружие не хлам, которое свезли в Беларусь. Вы лучше меня понимаете, для чего предназначено то или иное оружие. И у кого горячие головы, те должны остудить их. Ну, а скончылася ўсё даволі трывожнымі настаўленнямі. Спачатку Лукашенко нагадаў пра народ, які корміць і яго паплечнікаў. Мы мужики. И мы должны защитить не только свою страну, свою семью, своих людей, близких. Они на нас смотрят. И мы должны сделать все, чтобы они не ошиблись, и чтобы народ нас не упрекнул, что он зря нас кормит. Ну а пасля, гаворачы пра дзяржаўную падтрымку, квадратныя метры і жыллё, Лукашенко нечакана прагаварыўся, што сабраўся пагібаць. Мы сделаем все для того, чтобы вы жили в своих квартирах, имели свой квадратный метр, потому что как мы будем погибать, если за нами ничего не будет? Тым часам праз атакі беспілотнікаў машыністы беларускай чыгункі сталі адмаўляцца ад рэйсаў у Расію. І на гэта паўплывалі падзеі мая, калі дрон трапіў у манеўровы цеплавоз на станцыі Унеча. Тады загінулі трое супрацоўнікаў РЖД, і пасля сярод работнікаў лакаматыўнага дэпо Гомеля рэзка знізілася гатоўнасць выконваць рэйсы на расійскай тэрыторыі. Кіраўніцтва беларускай чыгункі пакуль не прымяняе дысцыплінарных мер да супрацоўнікаў, якія адмаўляюцца ад такіх паездак. Замест гэтага машыністам нібыта прапануюць дадатковыя выплаты сумай ад 1 до 3 базавых адзінак за паездку, каб знайсці ахвотных працаваць на расійскім кірунку.
Гэтымі днямі ў Іране хаваюць аяталу Хамінеі, якога забілі падчас удараў Ізраіля яшчэ ў лютым. Але жалобныя і пахавальныя цырымоніі пачаліся толькі цяпер, прычым яны цягнуцца ажно 7 дзён. У афіцыйнай частцы прыняў удзел і лукашэнкаўскі дэлегат, генерал КДБ і старшыня палаты прадстаўнікоў Ігор Сергеенка. Сам Лукашенка, хоць і заяўляў пра сваё сяброўства з Іранам, на пахаванне ісламскага лідара не паехаў, абмежаваўшыся толькі спачуваннямі. Быў адпраўлены ў адстаўку начальнік беларускага бюро Інтэрпала палкоўнік Дмітрый Мядзведзеў. Ён кіраваў нацыянальным цэнтральным бюро на працягу апошніх гадоў, але гэтае супрацоўніцтва было малаплённым. Інтэрпал фактычна не ўзаемадзейнічае з Беларуссю і ігнаруе многія запыты. Таксама Інтэрпал не дае лукашэнкаўцам абвяшчаць у міжнародны вышук сваіх палітычных апанентаў, што шалёна бесіць беларускіх сілавікоў. У выніку новым кіраўніком беларускага бюро стаў падпалкоўнік Алексей Вершаль. Яму 46 гадоў, і да апошняга часу ён быў намеснікам начальніка ў гэтай жа установе. Памёр мовазнаўца і дыпламат Пётр Садоўскі. У 90-е ён стаў адным з заснавальнікаў Народнага фронту і дэпутатам Верхоўнага Савета, а пазней першым паслом Беларусі ў Германіі. У 2019 годзе Садоўскага, ужо 80-гадовага, судзілі і аштрафавалі за выступ супраць інтэграцыі з Расіяй і ў абарону беларускай незалежнасці, які праходзіў на Кастрычніцкай плошчы Мінска. Выбітнаму беларусу было 87 гадоў. Дзве бяды з беларусамі здарыліся за мяжой. У першым выпадку 35-гадовы беларускі дальнабойшчык Алексей Кузьміч раптоўна памёр у Кітаі. Ён муж самай тытулаванай беларускай дзюдаісткі Марыны Слуцкай. Некалькі гадоў таму яна нават перастала трэніраваць зборную, каб больш часу быць з мужам, але цяпер усё перакрэсліла нечаканая бяда. Вядома, што ў мужчыны здарыўся інфаркт проста падчас загрузкі фуры ў Кітаі. Другая трагічная гісторыя здарылася ва Францыі. Беларус, які паляцеў у Ніцу праз Стамбул, цяпер апынуўся ў коме, і медыкі раяць адключаць яго ад апаратаў. Пасля пералёту 40-гадовы Віктар Паграбны адчуў сябе кепска, але ў бальніцу ён звярнуўся толькі праз тыдзень. Высветлілася, што ў беларуса адарваўся тромб. Мужчыну шпіталізавалі і пачалі даваць яму антыкаагулянты, але Віктару пагоршала, а пасля яго сэрца двойчы спынялася. Спачатку на 7 хвілін, а потым на 20. Медыкі змаглі вярнуць мужчыну да жыцця, але праз недахоп кіслароду пасля спынення ў сэрца мозг мужчыны моцна пацярпеў. Далейшы прагноз несуцяшальны – кома, вегетатыўны стан альбо смерць. Таму французскія дактары раяць сям'і Віктара развітацца з ім і адключыць апараты штучнага дыхання. Але жонка мужчыны не хоча верыць, што ўсё страчана. Цяпер яна збірае грошы, каб перавезці мужа ў Беларусь. Даставіць яго дадому можа толькі спецыяльная санітарная авіяцыя, і кошт такой перавозкі складае ад 80 і да 130 тысяч еўра. Акрамя таго, сям'і прыйдзецца аплаціць выдаткі на лячэнне ў французскім шпіталі, якія ўжо перавысілі страхоўку мужчыны. Як пішуць знаёмыя з гэтай гісторыяй людзі, бальнічны рахунак Паграбнога ўжо перавысіў 90 тысяч еўра. Беларускі следчы камітэт б'е трывогу. Кіраўнік ведомства Канстантин Бычак у сваім апошнім выступе паведаміў дзве важныя навіны. Прычым усё класічна. Адна навіна добрая, а вось другая ўжо не вельмі. Так, Бычак пахваліўся, што ў мінулым годзе ў Беларусі зафіксавалі рэкордна нізкі ўзровень злачыннасці. Маўляў, такіх паказчыкаў не было за ўсю незалежную гісторыю краіны. Але ёсць і кепскі момант, бо цяпер шалёнымі тэмпамі расце колькасць правапарушэнняў у сеціве. Больш за 35% ад усіх злачынстваў, зафіксаваных за першыя 6 месяцаў гэтага года, звязаныя з інтэрнэтам і перадавымі тэхналогіямі. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.